Вітаю у эфіры навіны на Белсаце і каротка пра галоўнае на раніцу 30 кастрычніка. Выданне «Флагшток» са спасылкаю на жыхароў Гомельшчыны паведамляе пра павышэнне актыўнасці расійскіх вайскоўцаў. Найчасцей вайсковую тэхніку і салдатаў назіраюць паблізу базы ў Зябраўцы і каля аэрадрому. Там бачаць рух аўтамабіляў, пераважна тэнтавых камазаў, а таксама аўтаў, абсталяваных маніпулятарамі. Адметна, што на машынах няма рэгістрацыйных нумароў, аднак на кабінах і дзвярах прысутнічае лацінская літара «В». На форме ж вайскоўцаў прысутнічаюць белыя стужкі, зробленыя са скотчу. Перапраўкі вайсковай тэхнікі чыгуначным ці авіяцыйным транспартам, што характэрна для маштабнага нарошчвання расійскай прысутнасці, пакуль не фіксуецца. Уладзімір Зеленскі падчас выступу на саміце Трохмор'я зноў звярнуў увагу на тое, што на тэрыторыі Беларусі Расія пад прыкрыццём вучэнняў можа рыхтаваць чарговыя атакі. Украінскі прэзідэнт заклікаў заходнія краіны да пільнасці. Маўляў, гэтым летам Расія можа здзейсніць напад з тэрыторыі Беларусі, як у 2022 годзе. І гэтым разам цэллю Крамля могуць быць як Украіна, гэтак і балтыйскія краіны ці Польшча. У Беларусі сапраўды запланаваныя сумесныя з Расіяй вучэнні «Захад-2025», але на верасень. Паводле лукашэнкаўскага міністэрства абароны яны будуць самымі маштабнымі трэнаваннямі ў нашай краіне. Польскі бок ужо паабяцаў адказаць на іх правядзеннем манеўраў з удзелам вайскоўцаў НАТО. У Беларусі могуць распачаць супольную з Расіяй вытворчасць беспілотнікаў. Пра гэта падчас сустрэчы з Лукашэнкам у Валгаградзе заявіў Пуцін. З падобную прапановаю Крэмль ужо звяртаўся сёлета на пачатку сакавіка. Тады намеснік кіраўніка адміністрацыі Пуціна Максім Арэшкін прапанаваў пабудаваць прадпрыемства для вытворчасці БПЛА магутнасцю да 100 000 адзінак на год. Расійскі чыноўнік запэўніваў, што запуск такога прадпрыемства будзе эканамічна выгадны для Беларусі, бо створыць працоўныя месцы і дасць штуршок да развіцця сельскай гаспадаркі, лагістыкі, а таксама дазволіць ажыццяўляць кантроль над тэрыторыямі. Злучаныя Штаты чарговы раз заклікалі Кіеў і Маскву зрабіць канкрэтныя прапановы для заканчэння вайны. Прычым яны мусяць датычыць доўгатэрміновага спынення агню, а не трохдзённага замірэння. Мы цяпер у такім прамежку часу, калі абодва бакі мусяць падаць канкрэтныя прапановы наконт сканчэння канфлікту. Якім чынам мы будзем дзеяць далей выбар за прэзідэнтам. Калі не будзе прагрэсу, мы адступім як пасярэднік у гэтым працэсе. Раней Вашынгтон ужо пагражаў выхадам з перамоўнага працэсу, калі Кіеў і Масква не прыйдуць да кампрамісу ў заканчэнні вайны. Паводле віцэ-прэзідэнта США Джеймса Дэйвіда Вэнса, Белы дом не намерены падтрымліваць бясконцы канфлікт. Амерыканскі бок нібыта прапаноўваў свой праект мірнага плану. Згодна з ім, Украіна мела пайсці на тэрытарыяльныя саступкі. У прыватнасці юрыдычна прызнаць Крым за Расіяй і адмовіцца ад уступлення ў НАТО. Уладзімір Зеленскі назваў гэткія ўмовы непрымальнымі для Украіны. Індыйскае агенцтва АНІ са спасылкаю на крыніцу ва ўзброеных сілах паведамляе пра тое, што Пакістан адкрыў агонь на мяжы з Індыяй. Такім чынам напружанасць паміж краінамі нарастае. Раней пакістанскі міністр інфармацыі Атауля Тарар заявіў, што Ісламабад валодае інфармацыяй, нібыта Нью-Дэлі рыхтуе ўзброеную аперацыю цягам 1–1,5 дзён. У выпадку агрэсіі Пакістан абяцае даць рашучы адказ. Беларускіх спартоўцаў юніёраў дапусцілі да спаборніцтва ва ўсіх дысцыплінах водных відаў спорту, акрамя воднага пола. У прэс-рэлізе профільнай еўрапейскай федэрацыі адзначаюць, пастанову прынялі ў інтарэсах маладых спартоўцаў, якія не нясуць адказнасці за палітычныя дзеянні. Удзел юніёраў у спаборніцтвах будзе падпарадкоўвацца некаторым абмежаванням. Гэтак яны змогуць выступаць толькі ў нейтральным статусе і без дзяржаўнай сімволікі. Таксама спартоўцаў не дапусцяць да ўдзелу ў эстафетах па плаванні і спаборніцтвах на адкрытай вадзе, у камандных спаборніцтвах па артыстычным плаванні і скачках у ваду. Беларусаў адхілілі ад удзелу ў спартовых гульнях па закліку міжнароднага алімпійскага камітэту праз саўдзел рэжыму Лукашэнкі ў вайне супраць Украіны. У Мазырскім раёне мужчына злавіў сома-гіганта. Вага рыбіны сягала за 60 кілаграмаў, а даўжыня перавышала 2 метры. Выцягнуць волата на бераг удалося толькі з трэцяй спробы. Пасля непрацяглай фотасесіі рыбак Фёдор Падцешкін адпусціў сома Семёна на волю. Гэты кранальны момант вашай увазе. Спасибо, Семен, за доставленные эмоции. Гэта былі ўсе навіны на гэтую хвіліну. Больш поўная карціна дня ў вечаровым выданні праграмы «Аб'ектыў». Заклікаю падпісвацца на старонкі Белсату ў сацыяльных сетках, калі для вас гэта бяспечна. Беражыце сябе і да сустрэчы.